Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Сёння зноў у мяне цікавы суразмоўца і пачну з яго цытаты. Як паэт, я значна пашырыў геаграфію сваёй душы, калі пабываў у адметных кутках нашай бацькаўшчыны. Лічу, што кожны творца павінен усё гэта хараство убачыць на свае вочы. Інакш нічога вартага не скажаш пра свой народ, сваю краіну. Адзначае вось мой сённяшні суразмоўца, беларускі паэт, перакладчык, публіцыст Мікола Мятліцкі. Вітаю, Мікола Михайлович. Добрый день. Мікола Мятліцкі, беларускі паэт, перакладчык, публіцыст. Нарадзіўся ў Хойніцкім раёне Гомельскай вобласці, скончыў філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Працаваў у штотыднёвіку літаратуры і мастацтва, выдавецтве «Мастацкая літаратура», галоўным рэдактарам часопіса «Полымя». Мікола Мятліцкі – аўтар больш чым 10 паэтычных зборнікаў. Піша для дзяцей, шмат часу аддае перакладам паэзіі народаў свету. Уганараваны шэрагам дзяржаўных прэмій і ўзнагарод. У тым ліку прэміяй за духоўнае адраджэнне, мае медаль Францыска Скарыны. Мікола Михайлович, гэта не ўсе ваши заслугі. Вы лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь, але я магу перайсці, можа быць, з згоды на ты, таму што мы знаёмыя, таму што мы з каралічкавіцкіх семінараў, калі мы пазнаёміліся, і потым не раз сустракаліся. І я пачну з цытаты верша. Усё ў паэта на прыкмеце, за ўсіх душой хварэе ён, паэт дзяжурны па планеце, і застаецца ім спакон. Застаўся ў сённяшняга паэта вот такі абавязак дзяжурыць па планеце, адгукацца на ўсё, што адбываецца ў свеце. Безумоўна, кожны раз і кладзешся, і прачынаешся з думкай, а якое надвор'е на гэтым невялікім зямным шары, штодзе новае, і, на жаль, усё больш і больш трывогі. Я думаў, мы перасячэм мяжу і стагоддзя мінулага, і тысячагоддзя новага, недзе больш усвядоміўшы, што вось тая прыгажосць, пра якую мастацтва гаворыць, уратуе свет. Але, на жаль, і ў нашым 21 стагоддзі гэтага не адбываецца. Мы бачым, якія успыхваюць канфлікты, як людзі паводзяць сябе, што хіжасць і зло зноў дамінуе. І я думаю, вось гэтая трывога, яна у сэрцы кожнага паэта. Таму хочацца, каб пад небам тваёй айчыны, якая так выпакутавала за гады і дзесяцігоддзі свой лёс, нараджаліся пакаленні, якім шчасціла б у жыцці, скажам, хаця б так, як пашчасціла мне, майму пакаленню. Стаўшы на ваенны ўлік і зняўшыся з ваеннага ўліку, я не ішоў са зброяй у руках бараніць сваю айчыну. Гэта не таму, што я б не пайшоў яе бараніць, а толькі таму, што мне сапраўды пашчасціла, нашаму пакаленню Навуме, таму што не было гэтай патрэбы. А калі думаеш пра наступнасць, то хацелася, каб гэтай патрэбы не было ні ў кога на зямлі, каб мы жылі і суіснавалі як краіны, як дзяржавы у мірнай згодзе, ведаючы, што разам на гэтым блакітным шары ляцім да зорак. Ну вось, тым не менш, Мікола, вось нейкая бяда, нейкая цень такой бяды закранула і тваё жыццё. Таму што вось вёска Бабчын, якая падпала пад вот гэты чарнобыльскі попел. І я вот калі чытаў пра твайго дзеда, які цябе вучыў чытаць, які вельмі добра ведаў беларускую літаратуру, пра бацьку, які чытаў табе таксама кніжкі, які таксама любіў рыфмаваць, умеў рыфмаваць. І вот гэта ўсё-такі радзіма, гэта роднае котлішча, гэта тое, што засталося, але тое, што сёння мёртвае. Можа, у гэтым і абвастраецца нейкае бачанне паэтычнае, калі ты, ходзячы па
мёртвай вуліцы сваёй, пра тых прасторах, якія некалі жылі і сёння жывуць у тваёй памяці паўнагучна, пачынаеш разумець, што за нейкую долю секунды вось так можа стацца ў маштабе ўсяго чалавецтва, што такой 30-кіламетровай умоўнай зонай можа стаць уся зямля. І я, як чалавек, яшчэ да ўсяго паэт павінен біць ва ўсе званы, будзіць чалавечае сумленне, каб нідзе, не дай Бог, такі ачаг зноў не ўзнік, а тым больш не пашырыўся на ўсю прастору. Шмат апошнім часам Мікола Мятліцкі займаецца перакладамі. Перакладамі самых розных моў, але вось самы важкі, напэўна, унёсак у перакладчыцкую дзейнасць – гэта пераклад кітайскай паэзіі, кітайскай літаратуры. І вось кніжкі «Пялёсткі лотаса» і «Хрызантэмы», 100 паэтаў Кітая 20-го стагоддзя. І вот гэта новая кніжка, якая толькі што выйшла ў выдавецтве «Мастацкая літаратура» Айцін. Я, дарэчы, таксама спрабаваў перакладаць Айціна і некаторых іншых кітайскіх паэтаў. І я падзяляю вот гэтае захапленне і вот гэтыя, скажам, такія пачуцці глыбокай павагі і разумення кітайскай паэзіі. Я хочу сказаць, што мы, як беларускія пісьменнікі, паэты, не маем права існаваць ізалявана, тому што мне яшчэ нават у часы сваёй выдавецкай практыкі, ведаючы, колькі зроблена намаганняў нашымі папярэднікамі, каб разнасцяжыць ва ўсе бакі свету вокны нашага літаратурнага дома, вельмі рупіла працягваць гэтую традыцыю. У полымі існавала і існуе на сённяшні дзень рубрика «Галасы свету», у свой час сцверджаная нашым незабыўным слынным Максімам Танкам. І я многіх з іх чытаў. І кітайская паэзія пэўны час была такой экзатычнай. Но калі я пазнаёміўся больш глыбей з кітайскай паэзіяй, адкрыўшы для сябе, што толькі ў пісьмовай форме яна ўжо існуе 25-е стагоддзя, мне вельмі зарупіла пабачыць, а што ж там было. І я, на шчасце, убачыў, што на вытоках сваіх кітайская паэзія надзвычай рэалістычная. Яна тварылася ва ўсе часы самымі сумленнымі і таленавітымі людзьмі. У слове ніхто ніколі не схлусіў. Яму давяралася самае патаемнае. І мне ў свой час захацелася выбудаваць такую духоўную дамінанту на прыкладзе кітайскай паэзіі, як наогул цывілізацыя можа развівацца. Я для сябе адкрыў багата чаго, канешне, не звужваючыся толькі на кітайскай паэзіі. Я многа ведаю і іншых паэтаў свету ўсіх часоў, і многае перакладаў, але вось Кітай, які сёння духоўна да нас наблізіўся, урэшце зняў гэтую сваю знакамітую кітайскую сцяну, на якой ты наум стаяў. І чытаў Богданович. Чытаў Богдановича, я это ведаю, чытаў з тваіх нататкаў, а вось ён адкрываецца гэтай духоўнай прасторай. Я падмацую гэта цытатай тваёй. Калі лёс народа, які паказаў паэт, сугучны лёс у твайго народа, тады ўзнікае цікавасць да творчасці. Так, толькі так. Можа, гэта і высокія словы, але, разумееш, мы часам забываем, што, вот наша біяграфія, ўсё, але мы маем на наша шчасце біяграфію народа свайго. І як у калодзеж глыбінны, мы ў яе павінны вельмі часта заглабляцца, чэрпаючы адтуль сцюдзёную, сапраўдную ваду стагоддзя, ў жывую ваду. І паглядзі, колькі рабілі ў гэтым кірунку той жа Владзімір Караткевіч, мой зямляк Іван Меляш, Іван Пятрович Шамякін у рамане «Вялікая княгіня» звярнуўся таксама да гістарычнай тэмы. І сколькі мы можам сённяшніх маладых назваць, якія шчасліва, на маю думку, і упарта рупяцца, каб гістарычныя абсягі нашай бацькаўшчыны больш і больш выразна адкрываліся. Творчы чалавек павінен бачыць сваю айчыну. Як можна жыць і ўяўляць і называць сябе творцам, калі ты ніколі не стаяў пад зводамі тваёй і маёй гістарычна вядомай Сафійкі.
не хадзіў праз цягамі ляснымі Белавежскай пушчы, не чуў гэты зубрыны рык, не бачыў гэтых волатаў, ці не бачыў сінізны нашых браслаўскіх азёр. Усведамленне сваёй адказнасці як творцы перад часам, перад народам, перад цэлым светам, яно павінна жыць у сэрцы кожным. Калі ты выходзіш да чытача, ты падымаешся на самую высокую адказную трыбуну. Ты прамаўляеш, які купала гаворыш, які колас гаворыш, які... Цэлым народам гутарку ты вядзеш цэлым народам гутарку. І гэта трэба ўсведамляць, асабліва пісьменніку прафесійнаму, які ўсё жыццё на гэта паклаў. Наша апытанка заўсёды, якую мы прапаноўваем нашым гасцям. Што для вас значыць патрыятызм? Гэта глыбіннае гучанне радзімы у душы чалавека, калі разумееш, што ты маеш і што павінен бараніць, нават цаною жыцця. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Я, як філолог, недзе дзясяткі кніг люблю сам з прасторы літаратурнай ўсяго свету. Жадаў бы, каб нашы суайчыннікі чыталі і нашу класіку, і класіку іншых літаратур, таму што кожны чалавек павінен ужо з маленства будаваць у сабе вот гэтую духоўную прастору. Для мяне пачынаўся беларускі свет з кургана Янкі Купалы. Я адкрыў для сябе багата іншых. Я не магу жыць, не узяўшы ў руку Дон Кіхота, Сервантеса. У мяне адна з любімейшых маіх кніг – гэта месца жыхарства, зямля Пабла Неруды. Люблю Гарсія Лорку у перакладах Рыгора Барадуліна. Не магу жыць без вялікага Данта, італьянца, вельмі зачараваны французскай літаратурай. Я не гавару ўжо пра славянскія літаратуры, якія я вельмі люблю. А як без Пушкіна жыць, дарэчы, якога я вельмі глыбока спасціг, дзякуючы Еўгенію Анегіну, перакладзенаму на беларускую мову выдатнейша нашым незабыўным класікам Аркадзем Куляшовым. Вот у гэтым потоку, які ёсць адна кніга найдаражэйшая, найлюбімейшая. Гэта мой зямляк Іван Павлович Мелеш, яго «Людзі на балоце». Я бачыў яшчэ сваімі вачамі тое балотнае палешча, пра якое Мелеш так цудоўна напісаў. І гэта мой духоўны прастор, можа, першыя крокі у жыцці, адкуль для мяне адкрываўся вот гэты свет, пра які я сказаў. Ну, а што зараз чытаеце? Я вось толькі што прачытаў кніжку наша вядомага і публіцыста, і паэта, і назаву ўжо нават літаратуразнаўца Зіновія Кірылыча Прыгодзіча «Літаратура як лёс». Яны вот настолькі жывыя, настолькі, я сказаў бы, маштабна сцверджаныя, таму што Зіновій Кірылыч не проста пытаецца там, ён дастойнейшы субяседнік кожнай творчай асобы, і гэта мяне захапляе. У многім я вот прачытаў гэтую кніжку тут. У мяне пастаянна некалькі кніг на стале. Нешта я перакладаю вось аднаго вельмі цудоўнага сучаснага казахскага паэта Канап'янова. І апошняе пытанне, якое для кожнага чалавека яно такое вельмі блізкае, вельмі такое трапяткое. Што для вас беларуская мова? Гэта мой космас. І, на шчасце, не толькі мой, у якім існуе наша нацыя. Таму што ўсё астатняе, што я ўдыхаю, гэта ўжо запазычанае паветра. А гэтым дыхаеш як сваім, кожным слоўкам. Я люблю чытаць нашых пісьменнікаў і бачыць блісчынкі мовы, якія можна адкрываць кожны дзень у кожнага. Як па іх пазнаеш, адкуль пісьменнік родам, якая там мова. І от ён нясе гэтыя дыялекты
у нашу агульную скарбонку. І мяне гэта радуе. Што ж, дзякую, Мікола. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшні мой суразмоўца, лаўрэат дзяржаўнай прэміі, лаўрэат прэміі за духоўнае адраджэнне, вядомы пісьменнік, паэт, перакладчык, публіцыст Мікола Мятліцкі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы праз тыдзень.